серці маєш ти життя, дай нам любові, що трина, у наших серцях пробивай. У ранку хвалі ми Тебе і молимся працном усе, дозволь же нам прийти туди, діти сам щастя для святих, молиться нехай завжди, і Сину, і Духу разом з ним, учить і взносить за нас, і зараз, і у вічний час. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенция этой святой мши. Сегодня мы отзначаем успомин Найсвятейшей Панны Марии и ее объявление у Люрд. В этот день молимся живий ружанець Найсвятейшей Панны Марии з Люрд. Щиро дякує у этот особливий день свою небесную заступницу за незлічоныя ласки, падтрымку і суцяшэнне. Просім і надалей духовнага і фізічнага здароўя, милосердной Божьей опеки над нами и нашими семьями. Особливым чином просим заступництва Божьей Маті и вытрымки и терпения в хворобах для Святланы Высоцкой, зараз у шпиталі, Станиславы Епархимович, Тересы Володько, Вячеслава Осовского. Нехай Пан Бог дасть им ласки, здоровья. Я прошу особливым чином. Молюся так само сегодня за всіх хворих з нашої парафії. Прошу Пана Бога так само і молюся за хворого Антона Бондаровича. Молюся за здоров'я потрібних ласк для Вікторії Лисої з нагоди дня її народження. І всім, кому я колись може обіцяв свої молитви, з ким ми спотикаємося, хворих ми завжди стараємося так, з таким сочувствием до їх підходити, бо це, справді, такий стан доволі неприємний для чоловіка. І молюся ось за людей, які хворіють у теперішній час, шмат різних хвороб непотрібних. Ходять, кажуть, по світі грипав, не грипав, і по-разному всі переживають ці хвороби. И по-разному, и кажуть, это все адлюстровывается на штоденности этих людей. Нехай Бог дасть им всем здоровья. Молимся про заступництво Найсвятейшей Панны Марии. Вось прошу так само заступництва и Святого Роха, и заступництва нашего Отца Фабияна, чудотворцу Столпецкого. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся, милосердный Отче, сегодня мы с радостью означаем успомин Панны Марии, беззагадной Мати Твоего Сына. Просим Тебе про сие заступництво, да поможи нам у слабости нашей, как мы
пакінуўшы свае грахі, маглі ўдасканаліцца ў цнотах праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амин. Читання книги пророка Исаии. «Радуйтеся разом з Єрусалимом і веселістеся у ім, усе, хто любить Його. Радостно веселитеся разом з ім, усе, хто плакав над ім, каб ви наситилися удосталь Ягоным суцяшэннем, каб вы кормилися і перепаўнялися асалодай Ягонай славы. Бо так кажа Пан: вось я скірую да Яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як паўнаводны поток. Вас будуць карміць і насіць на руках, і на каленях будуць песціць вас, як кагосьці суцяшае маці. Так я буду суцяшаць вас. І атрымаеце суцяшэнне ў Єрусалеме, убачыце, і усцешыцца вашае сэрца, і косці вашы расквітнеюць, як трава, і адкрыецца рука Пана слугам Ягоным». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ты великая хвала нашего народа. Ты великая хвала нашего народа. Благословленная ты, дочка, от найвышейшего Бога, понад усіми жанчынами, что есть на земле. И благословленный Пан Бог наш, який створив небо и землю. Ты великая хвала нашего народа. Твоя надія ніколи не проміне у серцях людей, що вспоминають про молодь Божую. Нехай Бог учинить тобі, каб узвеличена ти була навіки. І Великая хвала нашего народа. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленная Панна Мария, якая повірила, що сповниться сказано ею і Паном. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час у Кані Галілейскай было вяселле, і маці Єзуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Єсус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Єзуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Єсус: «Жанчына, чи гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 альбо 3 меры. Jesús сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху, і кажа ім: «Цяпер зачэрпніце, занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае.
Ты збярог добрае віно аж дагэтуль. Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Цяця, дорогие браты і сёстры, на хвілінку некалькі слоў хацелася сказаць, што тычыцца сённяшняга Евангелія, сённяшняга ўспаміна. Мы ўспамінаем Матку Божу з Люрд, Матку Божу, якая аб'явілася як аздараўленне хворых, якая дала такі стымул для тадышняй Еўропы, гэта амаль сэрца Еўропы, Францыя. Там, у тым месцы, Матка Найсвяцейшая паказала ўсё ж такі, што яна далей апякуецца чалавецтвам, далей мае ў сваёй апекі ўсіх прыбраных братоў і сясцёр Езуса Хрыста, сыноў Божых, якія праз хрост паверылі ў прысутнасць Божую на зямлі ў Езусе Хрысце. Паважаныя, мы калі чытаем сённяшняе Евангелие, бачым такое цікавае здарэнне, але ёсць там такія словы, калі стараста вясельны сказаў: ты дагэтуль захаваў лепшае. Што значыць лепшае? Лепшае гэта значыць тое, што зыходзіць ад Бога. Мы дагэтуль захавалі вялікае набажэнства да Найсвяцейшай Багародзіцы. Мы дагэтуль стараемся захаваць Божую ласку ў нашых сэрцах. Гэта лепшае, што ёсць у нас на зямлі. Пагэтаму молімся і просім Бога, каб не толькі дараваў нам нашыя правіны, але і дапамог нам у жыцці нашым пераадолець усякія хваробы, усякія няшчасці, якія часамі гэты свет спасылае на нас, ці па нашай віне, ці з прычыны першароднага граху, наступстваў першароднага граху, якія так моцна ўкараніліся ў гэтым свеце і ў нашым целе. Але мы молім Бога заступніцтва, бо мы ж не ведаем добра, хто ж як Бог. Ніхто, кроме Бога, не можа нам дапамагчы. А Матка Найсвяцейшая так і гаворыць: калі хочаце атрымаць дапамогу, рабіце ўсё, што кажа мой сын. Пагэтаму Найсвяцейшая Багародзіца, сёння ў гэтым месцы святым мы хочам прасіць Твайго асаблівага заступніцтва, Ты, якая валадарыш з гэтага цудоўнага абраза, які можам, я не асмельваюся нават называць, нашая налібокская Мадонна, кажуць, Матка Божа з Ружанцовая, якая таксама валадарыла над нашым горадам, над нашым мястэчкам, праз доўгія стагоддзі валадарыць да сённяшняга часа. Мы просім Твайго заступніцтва асаблівым чынам над нашымі хворымі. І няхай Пан Бог дасць ім сілы моц вытрываць у веры да канца свайго жыцця, каб калісьці мы ўсе разам паядналіся ў небе. Амен. Станьце, калі ласка. Дзеля хвалы і праслаўлення Найсвяцейшай Панны Марыі, ўспамін таямніц жыцця, смерці і воскресення Пана наша Jesуса Христа, я благословляю ваші ружанці у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.
посвятить сине. Читать будет хорошо. Молодец. Про заступніцтва Найсвятейшей Панны, якая по волі Створителя была долучена до збавчої справи своего Сына и стала духовной матью всех людей, просим Бога об ласках потребных для всего Костела и свету. Ходи сюда, читай. Вот тут. Молімся за святий касцёл, каб праз яго служэнне Христос кіраваў, перамагаў і валадарыў на ўсей зямлі. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за святого Айца, каб праз абвяшчэнне свету Христа ён заклікаў людзей да навяртання і пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас. Пане, молімся за моладзь і дзяцей, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплыву дэмаралізацыі і бязвер'я. Цябе просім. Выслухай нас. Пане, молімся за хворых і церпячых, каб свае цярпенне яны злучалі з мукай Христа і ахвяроўвалі іх за збаўленне свету. Цябе просім. Выслухай нас. Пане, молімся за нас тут прысутных, каб Марыя выпрасіла нам разуменне вартасці цярпення ахвяраванага Богу. Цябе просім. Выслухай нас. Я молю Бога Всемогутного за кола живого ружанца Найсвятейшей Панны Марии. З люрт, нехай Пан Бог вам благословляє, нехай Пан Бог стереже вас у своїх ласках, нехай заступництво Найсвятейшей Богородиці завсюди супроводжає вас, ваші сім'ї на протягу всього вашого життя, аж до покулі не сустренетеся колись з Найсвятейшей Панною в небі. Я молюся особливим чином за Світлану Висоцькую, Станіславу Пархимович, Тересу Володько, за Вячеслава Осовского. Прошу для их избавления, прошу переказать им от меня привитание, что в сегодняшний день мы особливым чином молились за их. Нехай Бог даст им здоровье, потребные ласки. Прошу так само здоровья для Лысой Виктории з нагоды дня ее народжения. Прошу заступництва Найсвятейшей Панны Марии з люрт для Антона Бондаровича. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Нехай Бог Усемогутний дасть сили моц витривати усе випробування всім несправедливо покривдженим, несправедливо осудженим, особливо святарам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу святла Духа Святого для тих людей, від кого залежить спинення воїнів. Тебе просим. Выслухай нас, І Пане. нехай Бог благословить усім нашим ахвірадавцям. Нехай Бог благословить усім нашим справам, які ми робимо. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний вічний Боже, який заховав Маті свого Сина від загани граху, вислухай наші молитви і учини, щоб ми могли завжди радуватися Твоїй ласці. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Сідайте, коли ласка. Складаем на алтарь Тобі, з віри і надії, Пані, просим, надари любов'ю, хай душа Тобою живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить по воле слов Твоих. Без Тебе был мизерный мордый, Тимры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам на Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе разом, Твоя
вічна, каб хвалить. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Усемогутным. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит, ка про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы, были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серці. Возносим их на Бога. Подякуєм Пану Богу нашому. Он навіта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча. Усемагутны вечны Божий, каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благословляли Тебе і прославляли, адзначаючы ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі, заўсёды Девы у яе аб'яўленнях з люд. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю з нашага Пана Езуса Христа. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Прощаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прыстя ухвали. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адном. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удел у жыцці вечным у еднасці з Найсвятейшай Богородицей Панной Марыей, святым Юзефом яе абраннікам, са святымі апостолами Тваімі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святилися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Это поеднание тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, нехай да поможет нам Ранку положи, я на Тебя на себе, грехи Свету, змилуйся над нами. Ранку положи, я на Тебя на себе, грехи свету, змилуйся над нами. Баранку положи, я на Тебя на себе, грехи свету, отдали нас упокоим. Пусть баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Благословленная у лоне Панны Мария, кое носила Сына и Отца спрадвечного.
Дивная хвала, могутность добрыня, владара, что створил сусвет, принизившийся бит, и остался для всех нас, таки малый, як хостый хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, Пане, алілуя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, Пане, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і сутішення. Дякуєм тобі, Пане, алілуя. Молимся, ласкавый Боже, мы приняли Евхаристичный посилок у день успомину Найсвятейшей Панны Марии. Ученикам мы верно и шли за ее прикладом и отдано служили. Справе нашего откупления праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михале, Бережи нас в змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пастор Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, кінь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амінь. помолимся за всех хворых, з наших сім'їв, наших родних, наших близьких. Помолимся так само за нас самих, просячи оздоровлення, просячи полегки в наших хворобах. І нехай Пан Бог нам благословляє, нехай Матка Найсвятейша заступається над нами. Нас святий Фабіян нехай випрошує нам ласки наші, просим Його заступництва над кожним з нас. Брати і сестри, з вірою будемо молитися, просячи Пана за наших братов і сестер, покорно кажучи: Пане, наведай нас у своей милосердности, ласкавом Отцу и святым намощением Тебе просим. Вислухай нас, Вызвали милостиво от всякого зла Тебе просим. вислухай нас, Облегчи покуты всех хворых Тебе просим. вислухай нас, Будь ласкавый до тых, кто опекуется и лечить хворых Тебе просим. вислухай нас, Милостиво вызвали нас от всякого греху, всякой
Спокусы Тебе просим, Выслухай дай ласкаво життя і збавлення тим, усім, хто тут знаходиться, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Благословленный Ты, Боже Ойче, всемогутный, будь для нас и нашего збавления. Ты послал Сына Своего у свет, благословленный Ты, Боже. Благословленный Ты, Боже, Сын Единородный, бо ставшийся человеком, захотел лечить наши хворобы, благословленный Ты, Боже. Благословленный Ты, Боже, Святый Дух Сутешитель, что наши слабые тела умацовываешь неспынно своей эмоцию. Благословленный Ты, Боже. Пані, нехай слуги Твої, яких сьогодні у вірі намащаємо, алієм, отримають сутешення в своїх покутах і хворобах. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Праз гэтае святое намашчэнне і свою бясконцую милосердность, нехай Пан умацуе Тебе ласкаю Духа Святого. Амин. Нехай Пан вызволіць Тебе ад грахоў, ратуе, милостиво падтрымае. Амин. Откупитель наш, просим Тебе, вылечи ласкою Духа Святого немочи гэтых хворых людей и оздорові ихние раны, отпусти грехи, а так само отдали от их усялякие терпения души и тела, и милосердно верни им полное духовное и физическое здоровье, каб обновленные Твои эмоции, Твоей милосердности, они вернулись до ранейших обовязков, які живеш і володариш на віки вічні. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Илите головы на благословление, нехай Бог Отец благословит Тебе. Амин. Нехай Сын Божий оздоровит Тебе. Амин. Нехай Дух Святый осветлит Тебе. Амин. Нехай Он оховывая Твое тело, избавит Твою душу. Амин. Нехай осветлит Твое сердце, приведе Тебе до небесного життя. Амин. Усіх вас тут присутних, нехай благословить Бог усімогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амин. А зараз нехай подійдуть, хто жадає прийняти намащення, подійдуть у радочок до мене. Я уділю намащення на голову і на руки. Ось руки, ось так, тримайте руки, як будете підходити. Ось так, на лоб і на руки, на лоб і на руки. Так що. Об'яну давай, помолись, а потом до Матки Божией какую песню. Обійняє наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Обійняє наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Обійняє наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, яке побожним євангельським життям і відданим служенню поширали серед братів і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє, вділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слуги Твоєго отця Фадіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину, а нападков злого духа праз Христа Пана нашого. Амин. Владарка и земли и неба, да Тебе святая вся в потребе. У Тебе ратунку мы шукаем,
Путя мира тонко мы шукаем, разрушаниц литости чакаем, рушенцова паланна Мария. Кто от гневу Божьего уратухи, кто городных грешных пашкатухи, путя мира тонко мы шукаем, разрушаниц литости чакаем, рушенцова паланна Мария. Путя мира тонко мы шукаем, разрушаниц литости чакаем, рушенцова паланна Мария. Ищи сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Вам, Николай, что не пожалуй, просится. Таковы костом. Допустим, что поведем. Конечно. Но как это идет? Что? Ну, я да, но не